Вітаю спадарства, гэта праграма Госбелсата і я Павел Мажэйка. Сёння ў нашай студыі вядомы праваабаронца Алесь Беляцкі, кіраўнік праваабарончага цэнтра «Весна-96», а таксама адзін з ініцыятараў кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары». Спадар Алесь, вітаю ў студыі. Добрый дзень, Павел. Ну, я так разумею, што на гэтых прэзідэнцкіх выбарах асабліва працы па меншай меры на сёння у праваабаронцаў няма. Такія ўмовы створаны па меншай меры, не ведаю, у цэнтры Менску, да ў іншых гарадах столькі дэмакратыі, што проста, не ведаю, раней такого не было. На самой справе працэс назірання, ён не заключаецца ў фіксацыі нейкіх адзінкавых грубых парушэннях, там, рэпрэсіях ў дачыненні да ўдзельнікаў кампаніі. Ён больш складаны, і фактычна мы пачалі назіранне з першага дня абвяшчэння гэтай кампаніі, і гэты працэс уключае ў сябе ацэнку выбарчага заканадаўства і тых пастановаў, тых актаў, якія выносіць, напрыклад, Цэнтральная выбарчая камісія, мясцовыя райвыканкамы, іншыя суб'екты гэтай выбарчай кампаніі. Ну і таксама, натуральна, паводзіны выканаўчых уладаў, паводзіны камандаў кандыдатаў, агульную атмасферу, наколькі яна спрыяльна выбарчаму закону. Гэта дастаткова такі шматвектарны працэс. І ў працэсе назірання за выбараў важна ўсё. Важна і агульная атмасфера, важна і якім чынам паводзіць сябе адміністрацыя, якая рэальна валодае адміністратыўнай уладай падчас выбараў, і суб'екты, непасрэдна суб'екты, кандыдаты ў кандыдаты, якія вось на сённяшні дзень у нас мы маем. Добра, але сёння можам сказаць, што выбары, гэтыя выбары свабаднейшыя, калі так можна сказаць, за папярэднікі былі ў 2006 годзе. Ужо прайшло два дастаткова сур'ёзных этапы гэтай кампаніі. Гэта этап фармавання тэрытарыяльных камісіяў, і трэба сказаць, што ён прайшоў кепска. Фактычна ніякіх асаблівых зменаў у фармаванні гэтых камісіяў мы не заўважылі. Дэмакратычныя партыі, прадстаўнікі дэмакратычных кандыдатаў практычна амаль не былі ўключаныя ў выбарчыя тэрытарыяльныя камісіі. Некалькі чалавек, так? Ці там... Літаральна некалькі чалавек, якія абсалютна не робяць ніякага надвор'я, ніякім чынам не могуць нават скласці нейкую агульную вось карціну, што ж адбываецца, так сказаць, падчас выбараў, нейкім чынам тым больш паўплываць на празрыстасць выбарчага працэса. Другі этап – гэта працэс збору подпісаў, ён прайшоў сапраўды, ну я сказаў бы так, у меня нейкія такія дваякія адчуванні. З аднаго боку, сапраўды не было вось той масавай зачысткі актывістаў, якую мы назіралі ў 2006 годзе, калі па рэгіёнах асабліва сотні актывістаў штабоў дэмакратычных кандыдатаў арыштоўваліся па розных самых разнастайных прычынах. Зараз гэта сітуацыя была больш спакойна, і сапраўды людзі маглі збіраць подпісы больш-менш спакойнай сітуацыі, хаця тым не менш мы за гэты час фіксавалі і звальненні з працы кандыдатаў, нават кандыдатаў у кандыдаты прэзідэнта, і актывістаў групаў, і ціск камітэта дзяржаўнай бяспекі, які, як заўсёды, актывізоўваецца падчас нейкіх грамадскіх кампаніяў. І самае галоўнае, тое, што от нам удалося, так сказаць, заўважыць, это фактычна грубейшае парушэнне выбарчага заканадаўства з боку каманды аднаго з кандыдатаў, мы ведаем каго. Яно заключаецца вось у з'яўленні гэтых так званых памочнікаў, членаў ініцыятыўных груп, якіх выканкамы размяркоўвалі па разнарядцы, і якія стаялі ў пікетах за Лукашэнку. Людзі, якія па закону не мелі права збіраць гэтыя подпісы, яны раптам, згодна пастановы ЦВК, якое парушыла заканадаўства, атрымалі такое права, і на наш погляд это з'яўляецца, фактычна размывае сутнасць ініцыятыўных групаў. На што тады ініцыятыўныя групы, калі кожны, Вася, Петя там і Маня, можа збіраць гэтыя подпісы, гаворачы, што вось мне гэта даручыў там от сябра групы, член групы, значит, такога-то і такога-то кандыдата. На вашу думку, навошта это патрэбна было сённяшняй уладзе? Гэта фактычная легалізацыя вось такая непрыхаванага тога магутнага адміністратыўнага рэсурсу, які быў падключаны пад збор подпісаў за Александра Лукашэнку. Якое ваше ўражанне? Бо тое, пра што вы казалі, што в пэўным сэнсе лібералізацыя на этапе збора подпісаў ўсё ж такі была, ну, як бы відавочна. Сапраўды, ну, я кажу, праспект незалежнасці ў Менску, не ведаю, сцягі, самыя разнастайныя, ну, движуха, то, што называецца, было. На ваш погляд, скажем так, ініцыятыўныя групы вот этих апозіцыйных кандыдатаў, як мне падалося, не былі гатовыя да таго, што будзе так, ну, скажем,
не ведаю, я все не хочу ўжываць слова свабодна, але будзе так вальней. Мне падалося, яны здолелі, што называецца, пераарыентавацца ў ходзе марша. Так, бо ідэі паступалі в працэсе, што называецца. Так, і пайшлі намёты, пайшлі вось такія летучыя нейкія пікеты, пайшлі нейкія незвычайныя акцыі. Таму гэта, в прынцыпе, сапраўды зрабіла гэтую кампанію, перыяд кампаніі збора подпісаў весялейшы, чым гэта было, напрыклад, на мінулых выбарах. А скажите, вот это то, что Миколай Лазовик, наместник Лидии Ромошиной, старшыні выбарчай камісіі, ён назваў суперліберальнымі умовамі правядзення. Гэта от то, что на этом этапе адбылося, это вершыня той свабоды, ці што яшчэ чакаць, скажем, ад улады? На самой справе, як я уже казаў, тым не менш кропкавыя рэпрэсіі не адчуваюцца, і асабліва я хацеў бы сказаць пра такі татальную зачыстку анархістаў, якая адбылася за апошнія вось гэтых 2 месяцы ў звязку з выбухам на тэрыторыі расійскага пасольства. Дзесяткі прадстаўнікоў анархічнага руху ў Беларусі былі выкліканыя ў міліцыю, пасаджаны на 3 сутак, пераарыштаваныя па некалькі разоў. Зараз некалькі чалавек знаходзяцца ў зняволенні. На вашу думку, это не звязана з выбухамі? Мне падаецца, это звязана ўскосна, звязана з выбарчай кампаніяй, каб даць сігнал ўсё ж такі моладзі, найперш моладзі. Вось праз, здавалася б, такую не палітычную і маргінальную групу, як анархічны рух у Беларусі, але тым не менш даць сігнал моладзі, што гэта можа паўтарыцца з любой моладзевай арганізацыяй, у прынцыпе, з любой моладзевай актыўнасцю ў Беларусі, якая з'яўляецца непадкантрольнай уладам. Таму нельга казаць, што ў нас нейкая эталонная, так бы мовіць, сітуацыя з правядзеннем гэтых збораў подпісаў, все ў параўнанні. Мы гэта параўнуем з тым, што было ў 2006 годзе. Але я хацеў бы сказаць таксама, што я прысутнічаю як міжнародны назіральнік на выбарах в Азербайджане гадоў 5-6 таму. Это былі парламенцкія выбары, і мяне сапраўды ўразіла... Не менш дэмакратычная ў двух Мяне вельмі моцна ўразіла вось гэты разгул дэмакраты, як ты гаворыш падчас агітацыйнай кампаніі, падчас збора подпісаў, калі все баку было заклеена плакатамі кандыдатаў дэпутаты разнастайнымі, але калі наступіў момант падліку галасоў, тут адміністратыўная машына спрацавала так, як трэба было, і удзельнікі гэтай кампаніі, і назіральнікі шмат якія былі разгублены, таму што все чакалі, што ўсё ж такі сам працэс падліку галасоў будзе больш дэмакратычны, бо сама кампанія была дастаткова ліберальнай, дэмакратычнай і нармальнай. То ў звязку з гэтым як будзе ў нас развівацца? Вось мне падаецца, што мы можам атрымаць такі азербайджанскі сцэнар, вось калі пэўны этап кампаніі быў дастаткова ліберальны, скажем так, і свабодны, але калі справа дойдзе да падліку галасоў, то тут мы атрымаем то, што мы атрымлівалі на ранейшых выбарах, і, як мне падаецца, вельмі важны вот зараз будзе этап, гэта рэгістрацыі участковых камісіяў. Склад участковых камісіяў сапраўды пакажа ўсе тыя таемныя планы, якія на сённяшні дзень мае Цэнтральная выбарчая камісія, адміністрацыя прэзідэнта. Калі камісіі будуць сфармаваны так, як гэта было на папярэдніх выбарах, з прадстаўнікоў прадпрыемстваў, установаў, якія кантралююцца выканаўчымі ўладамі, значыць, ніякіх шансаў я не даю, ніякіх працэнтаў я не даю за тое, што мы атрымаем хаця б больш-менш празрысты вось гэты сам менавіта падлік галасоў. А як вы лічыце, будзе ўсё ж такі, ці зноў включаць там некалькі дзесяткаў чалавек па ўсёй краіне, якая ні на што не будзе ўплываць? На ваш погляд, як ўсё ж такі это будуць сфармаваныя участковыя камісіі? Мы ўбачым это літаральна ў бліжэйшыя дні, хаця тыя ўскосныя сігналы, якія ідуць у нас з рэгіёнаў ад нашых назіральнікаў, у нас на сённяшні дзень працуе больш за 100 даўгатэрміновых назіральнікаў, якія раўнамернай сеткай пакрываюць фактычна ўсю тэрыторыю Беларусі, і нам прыслалі проста канкрэтныя разнарядкі вылучэнняў сяброў пэўных школаў, медыцынскіх установаў, дзяржаўных прадпрыемстваў в участковыя камісіі, прычым гэтыя разнарядкі спускаліся менавіта з адміністрацыі, з раённай адміністрацыі. Гэта значыць, што раённая адміністрацыя фактычна фармуе ўжо, рыхтуецца фармаваць склад гэтых участковых камісіяў, і гэта трывожныя сігналы. Безумоўна, тут нельга будзе гаварыць пра дэмакратычнасць гэтага працэсу ў гэтым выпадку, калі гэта пойдзе вось такім шляхам. І нам, што, атрымліваецца, застаецца чакаць вот такіх сведчанняў, як
вот этот вот відомий падполковнік міліцыі, ці былы падполковнік міліцыі Козлов, які там праз 2 гады у выніку распавёў, як адбываліся фальсіфікацыі. То есть, што ў этой сітуацыі? Спадзявацца на, калі мы не маем ніякага ўплыву, спадзявацца на грамадзянскую свядомасць асобных сяброў гэтых камісій? Па-першае, я хацеў бы заклікаць беларускае грамадства да большай актыўнасці ў працэсе назірання за гэтымі выбарамі. На сённяшні дзень ёсць вось наша ініцыятыва, ёсць іншыя ініцыятывы назірання за выбарамі. Будуць назіральнікі ад дэмакратычных кандыдатаў у прэзідэнты. Я проста ўсіх заклікаю браць актыўны ўдзел у гэтым і назіраць за выбарамі, таму што чым больш мы будзем мець фактаў парушэння заканадаўства, чым больш мы будзем, так бы мовіць, лавіць за руку гэтыя камісіі, якія не дапускаюць, якія робяць таемным працэс падліку галасоў, тым больш тады гэта інфармацыя будзе вядомая для нашых грамадзянаў. Мне здаецца, надзвычай важна, каб беларускі народ ведаў, што адбываецца на гэтых выбарах. Ну, так бы мовіць, выбарах. Выбары – это не выбары, мы павінны, мы, як незалежныя назіральнікі, мы хочам даць эту ацэнку, і мы хочам, каб гэту інфармацыю атрымала ў першую чаргу беларуская грамадства. Видите, я з вами згодны, але абсалютна распаўсюджанае меркаванне, што дзеля, як бы, што дае это нам назіранне? Абсолютно, шмат людей, якія кажуць про тое, што добра, можна зафіксаваць парушэнне, але што з гэтым далей рабіць? То есть это ніякім чынам не паўплывае на галасаванне ці на падліку канкрэтна. Безумоўна. Што з гэтым рабіць? Той працэс, я перабіў вас. Вот распавядаць пра ранейшыя выбарчыя кампаніі, якія былі. Вот ёсць людзі, які кажуць, вот у нас мяшкі стаяць з парушэннямі, з зафіксаванымі, или што? Это, оказывается, пасля выбараў нікому не патрэбна. Тыя магчымасці, якія мае назіральнік згодна беларускаму заканадаўству, яны вельмі малыя. На самой справе, любы момант назіральнік, які пачне рабіць заўвагі камісіі, ці казаць, што ж вы робіце, вы парушаеце, яго могуць выставіць з гэтага ўчастку, і гэтым яго назіранне скончыцца. Наша справа, канешне, зафіксаваць гэтае парушэнне. І мне падаецца, што для беларускіх уладаў надзвычай важна, наколькі будзе давер да гэтых уладаў з боку беларускага грамадства. І вось менавіта назіранне можа зрабіць ацэнку гэтых выбараў, варта давяраць гэтым выбарам ці не варта. Ёсць гэтыя улады самазваныя, якія самі себе прызначылі шляхам падману, ці гэта сапраўды улады выбраныя народам. Это надзвычай важна для любога грамадства. Калі мы лічым себе ўсё ж такі больш-менш адукаваным, дэмакратычным, цывілізаваным грамадствам, мы не павінны дапускаць, каб намі кіравалі шляхам падману. Это для мяне як бы аксіома, і я вельмі спадзяюся, што вот наше назіранне ўсё ж такі зможа даць аб'ектыўную і празрыстую ацэнку гэтага працэсу, які адбываецца на сённяшні дзень. Гаспадар Лесь, я так разумею, што нам на гэтых выбарах не дачакацца ані празрыстых урнаў, ані, скажем, каб сябры камісіі падчас падліку галасоў падымалі там за Костусёва, за Лукашэнку, там этого не будзе? Гэта, дарэчы, элементарныя нейкія працэдуры празрыстасці выбарчага працэсу, пра якія ты сказаў, яны існуюць фактычна ва ўсіх падчас всех выбараў, і ў нашых суседзяў, в Украіне, і ў далейшых суседзяў. Гэта празрыстыя скрыні сапраўды, якія забяспечваюць тое, што, напрыклад, чалавек, які хацеў бы ўкінуць там 10-20 пук бюлетэняў, не зможа гэта зрабіць, бо ты рэальна назіральнік бачыць, што адбываецца ў гэтай скрыні. Гэта таксама абцяжарвае момант, скажем, раскруткі гэтай скрыні, таму што наша скрыні не сакрэта, яны скручаныя на шурупахі, вельмі проста там дно яго выкруціць, нават не зрываючы печатку на пласціліне, печаткі на пласцілінах, гэта смешнае. Бывае без дна яшчэ, я бачыў таксама. Гэта все дае магчымасці для, прынамсі, падозранняў, што гэтая фальсіфікацыя адбываецца, асабліва падчас папярэдняга галасавання, бо не сакрэт, што падчас папярэдняга галасавання на апошніх выбарах было нагнана аж 30%, так бы мовіць, якія галасавалі папярэдне. Дзеля чаго патрэбныя тыя лічбы? Папярэдняе галасаванне. Адразу паўстае пытанне. Дзеля чаго няма ў нас празрыстых скрынаў? Паўстае пытанне. Чаму ў нас бюлетэні не забяспечана нейкая бяспека, літаральна надрукаваная амаль што на ксераксе? Адразу паўстае пытанне колькасці. Колькі гэтых бюлетэняў. Гэта ёсць рэчы, якія мы ставілі перад Цэнтральнай выбарчай камісіяй уже не першы раз і не апошні раз. Тое самае рабілі міжнародныя місіі, у прыватнасці місія назіральніка ОБСЕ ў сваіх рэкамендацыях гаварыла пра гэта. Чаму не хочуць беларускія ўлады і Цэнтральная выбарчая камісія рабіць гэтыя змены? Можна паставіць вялікае пытанне, задумацца наконт гэтага. Прынамсі, мне падаецца, што это падрывае, канешне, давер да празрыстасці працэдуры выбарчага працэсу і падліку
бюллетэняў у Беларусі. Я так разумею, калі б гэтыя змены былі ўведзены, тым самым улада беларуская паказала б, што яна раней папередніх фальсіфікавала гэтым спосабам, я так разумею. Добра, апошняе маё пытанне. Сёння рэальна нейкім чынам даведацца, якія ўсё ж такі рэальныя вынікі галасавання будуць? Рэальна ці не? Не. Пры той сістэме падліку галасоў, пры той сістэме фармавання выбарчых камісій, якія фармуюцца на вытворчым прынцыпе, якія кантралююцца выканаўчай уладай, галасы лічацца звычайна моўчкі, назіральнікі стаяць за 10-15 метраў ад месца падліку галасоў, старшыня камісіі збірае гэтыя цудоўкі, штосьці моўчкі піша, абвяшчае то, што ніводзін з сяброў камісіі не можа пацвердзіць, это што? Это падлік галасоў? Это цалкам супярэчыць празрыстасці працэдуры падліку галасоў. І пры гэтай ситуации, конечно, никто не может сказать, какие лічбы были на самой справе и якія бюллетэні на самой справе варта улічваць, бо я яшчэ раз звяртаю увагу на то, что магчымасць падмены бюллетэняў падчас папярэдняга галасавання, она вельмі вялікая. Таму заклікаю зноў жа беларускіх выбарцаў ісці на выбары в апошні дзень, это прынамсі скараціць вось эту магчымасць фальсіфікацыю з боку недобрасумленных сяброў камісіі. Дзякуй вялікі, я так разумею, што нам трэба арыентавацца на эти 2/3 галасоў, якія сам сабе сказаў Александр Лукашенко на адной з канферэнцый, так? Я мяркую, што на эту лічбу выбары недзе выйдуць, но мне, канешне, хацелася, каб калі не на гэтых, так на наступных выбарах, на кожным выбарчым участку у нас знаходзілася па некалькі дзесяткаў незалежных назіральнікаў, якія рэальна змаглі бы адследзіць працэс падліку галасоў, якія рэальна не далі бы сфальсіфікаваць гэтыя выбары. Можа быць, за гэта мы калі-небудзь дажывем. Не маем часу, на жаль. Алесь Беляцкі, праваабаронца, быў госцем нашай студыі. Была праграма «Гость Белсата». Я, Павел Мажэйка. Убачымся праз тыдзень.